Чаму мільёны людзей, якія атрымалі найлепшую ў свеце савецкую адукацыю, у 90-е раптам паставілі слоікі з вадой перад тэлевізарам? Прывітанне, я даследчыца і пісьменніца украінска-беларуская. Займаюся дэкаланізацыяй, мовай і сувязямі Беларусі і Ўкраіны ды тым, як аўтарытарызм ламае нашу псіхіку. Беларускамоўны YouTube гэта суцэльны супраціў сістэме. Алгарытмы нас амаль не прасоўваюць, а Google Ads для беларускай мовы не існуе. Таму адзіны рухавік гэтага відэа вы. Паставьте падабайку, калі ласка, напишите каментар, подпишитесь на канал і скіньце спасылку сябрам. Толькі так працуе развіццё беларускамоўнага Ютуба. Давайте згадаем канец 80-х. Імперія рушыцца. Па тэлевізары замест навін праўды паказваюць Анатоля Кашпіроўскага або Алана Чумака. Чалавек у строгім касцюме робіць хвалі рукамі, а мільёны дарослых, сур'ёзных людзей ставяць каля экранаў банкі са звычайнай вадой, каб яна зарадзілася ад раку, дыябету ці проста для шчасця ў жыцці. Гэтых дзіўнасцяў у такой навукова развітай краіне, як СРСР, можна дадаць паходы да бабак, гадалак, ведзьмакоў, гаданне дома, звычка пляваць 3 разы праз плячо, калі павярнуўся да хаты, не страсаць бруд са стала рукой, бо муж будзе алкаголікам, і шмат чаго іншага. Збоку гэта выглядае як калектыўнае вар'яцтва, але давайте паглядзім глыбей. Савецкі чалавек дзесяцігоддзямі жыў у сістэме, дзе ад яго нічога не залежала. Ты не кіруеш сваім жыццём, сваімі грашыма, сваёй будучыняй. Партыя вырашае, дзе ты будзеш працаваць і што ты будзеш есці. Калі ў цябе бяда, медыцына часта бяссільная або савецка грубая, а праўды няма дзе шукаць. Усе брэшуць. І вось у гэтым хранічным адчаі чалавек шукае хоць нейкі кантроль. Калі сістэма не дае рэальных інструментаў, псіхіка ўмыкае абарону, магічнае мысленне. Гэта рэакцыя на глыбокую траўму і бяссілле. СРСР распаўся, а звычка магічна думаць у нас засталася. Вакуум інстытутаў і даверу нікуды не знік. І што мы бачым сёння? Замест Чумака ў нас інфа-цыгане з марафонамі жаданняў. Бессэнсоўнае відэа з гадалкамі таро, але я іх вельмі люблю глядзець. Дызайн чалавека, нумералогія, крышталі і запуск жаданняў у космас. Замест зараджанай вады ў нас ёсць зараз БАДы ад усіх хвароб, чысткі ад шлакаў. Замест праграмы «Час» канспіралогія пра рэптылоідаў, сусветны ўрад і таемныя чыпы ў нас у галаве. Прынцып тут той самы. Я не магу ўплываць на рэальнасць, але калі я разложу карту таро ці паверу ў таемную змову, свет стане трошкі больш зразумелым і прадказальным. Магічнае мысленне дае ілюзію бяспекі. Яно абяцае лёгкія адказы там, дзе рэальнасць патрабуе складаных рашэнняў. Мільёны людзей неслі апошнія грошы ў МММ у 90-е і нясуць іх зараз у крыптапіраміды з адной і той жа прычыны. Ад непразумення, як працуюць інстытуты, і ад жадання цуда, якое выратуе нас ад беднасці. Ну дык і што з гэтым усім рабіць? Вось 3 практычныя парады, якія супрацьстаяць магічнаму мысленню ў штодзённым жыцці. Шукайце альтэрнатыўнае тлумачэнне. Калі з'яўляецца думка аб прыкметах, знаках смутку, знакаў звыш, прымусьце сябе напісаць або прыдумаць як мінімум 3 лагічныя рацыянальныя тлумачэнні гэтай падзеі. Другое. Правярайце факты праз крытычнае пытанне. Перш чым паверыць у лёгкае супадзенне ці цудадзейны спосаб штосьці зрабіць, задайце сабе пытанне, якія ёсць рэальныя доказы, акрамя маіх пачуццяў, майго жадання, каб усё было так лёгка. І трэцяе, не бейце сабе па галаве, калі вам хочацца так рабіць. Мы выраслі ў посткаланіяльным, постсавецкім прасторы, і ў нас ёсць такая звычка гэта рабіць. Не трэба сябе за гэта крытыкаваць, можна проста без крытыкі глядзець на сябе і больш так не рабіць. Вялікі дзякую, што даглядзелі гэтае відэа. Калі вам адгукаецца такі аналіз, паставце, калі ласка, падабайку, напішыце, што думаеце ў каментарах і падпішыцеся на канал. Хай жыве беларускамоўны YouTube. Пабачымся ў наступным відэа.